Энергія, дынаміка, моц спорту. Мінск і Чыжоўка арэны. Гіганцкія комплексы, іміджавыя праекты, спартыўныя вароты Беларусі. Мінск-арена – сучасны мультыфункцыянальны комплекс, 3 універсальныя модулі, 30 відаў спорту. Велатрэк – адзін з лепшых у Еўропе. Месца правядзення буйных міжнародных і рэспубліканскіх стартаў. Геаметрыя трэка дазваляе развіваць хуткасць да 100 км за гадзіну. Канькабежны цэнтр – найбуйнейшы лядовы стадыён Беларусі. Першы крыты комплекс з 400-метровымі бегавымі і разміначнымі дарожкамі. Галоўная пляцоўка комплексу – спартыўна-відовішчная арэна, лядовы палац, выставачны хол, здымачны павільён і сцэнічны комплекс, арэна-трансформер. Чыжоўка-арэна – спартыўны аб'ект найвышэйшага класу, перадавыя распрацоўкі, прагрэсіўныя інжынерныя рашэнні, інтэлектуальныя сістэмы, пляцоўка ўзроўню НХЛ. Шматпрофільныя, складаныя, сучасныя комплексы, фактар развіцця індустрыі спорту, архітэктурнае рашэнне, прадуманая лагістыка і тэхналагічны прарыў. Гэта мая Беларусь.